На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю і пачынаем. Сёння дзень салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. У шэрагу гарадоў замежжа з гэтай нагоды прайшлі акцыі. Святлана Тихановская запісала адмысловы відэазварот, у якім прызналася, што не можа проста вымавіць слова палітвязя, не хоча пракрычаць яго ад болі і злосці. Штодня ў нашай краіне працягваюцца рэпрэсіі, а беларусаў бяруць у закладнікі. На 21 траўня ў спісе палітвязняў праваабарончага цэнтру «Вясна» 1374 асобы. Дарагія беларусы, мы голас беларускіх палітвязняў. І нам нельга маўчаць ні дня. Мы можам быць стомленымі і разгубленымі ад таго, што адбываецца навокал. Але людзі, якія знаходзяцца за кратамі, ахвяруюць кожным днём свайго жыцця за вольную Беларусь. І сёння мы з вамі іх голас і іх надзея. І мы не маем права падвесці нашых герояў. Паліна Шарэнда-Панасюк не выйшла на свабоду. За некалькі дзён да вызвалення яе этапавалі з калоніі. Пра гэта паведаміў муж палітзняволенай Андрэй Шарэнда. Затрымалі Паліну Шарэнду-Панасюк у 2021-м, абвінавацілі за нібы гвалт да міліцыянта і асудзілі на 2 гады калоніі. У 2022-м завялі новую крымінальную справу за нібы непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі і дадалі год зняволення. Аналагічнае абвінавачанне і пакаранне прысудзілі і праз год. Паліна Шарэнда-Панасюк пазбаўленая перадачаў. За час зняволення яна паўгода правяла ў памяшканні камернага тыпу. Да таго ж яе не раз змяшчалі ў штрафны изолятор. У жанчыны 2 непаўнагадовых дзяцей. У Польшчы арыштавалі 9 чалавек паводле падазрэння ў дыверсіях і сабатажы на замову расійскіх спецслужбаў. Пра гэта распавёў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск у інтэрв'ю тэлеканалу TVN24. Ён назваў справу вельмі сур'ёзнай. Сярод падазраваных крымінальнікі, грамадзяне Украіны, Беларусі і Польшчы. Іх вінавацяць ва ўдзеле ў збіцці, падпалах і спробах падпалаў. Паводле Туска, адна з сарваных спробаў сабатажу падпал лакафарбавай фабрыкі ў Вроцлаве, размешчанай паблізу хімічнай вытворчасці. Прэм'ер адзначыў, што дыверсія была замоўленая расійскімі службамі. Акты сабатажу і дыверсіяў датычаць некалькіх еўрапейскіх краінаў, а ўласна Літвы, Латвіі і Польшчы. Сігнал пра магчымасць дзіўных падзеяў, якія маглі б быць вынікам сабатажу, даслалі таксама са Швецыі. Натоўпы на пахавальнай працэсіі. У Іране развітваюцца з загінулым прэзідэнтам Эбрагімам Раісі. У краіне абвясцілі 5-дзённую жалобу. Напярэдадні верталёт з прэзідэнтам Ірану Раісі зазнаў катастрофу ў горнай мясцовасці. Абломкі і целы пасажыраў і чальцоў экіпажа знайшлі ў правінцыі ўсходні Азербайджан у выніку пошукавых аперацыяў. Эбрагім Раісі ляцеў з іранскай правінцыі на мяжы з Азербайджанам, дзе ён з прэзідэнтам Аліевым браў удзел у цырымоніі адкрыцця дамбы на рацэ Аракс. Праз туман верталёт знік з радараў. Афіцыйных заяваў аб прычыне авіякатастрофы пакуль няма. Згодна з Канстытуцыяй Ісламскай Рэспублікі, новыя прэзідэнцкія выбары павінны быць праведзеныя на працягу 50 дзён. На Гарадзеншчыне на мяжы з Літвой затрымалі беларуса. У ягоным аўтамабілі знайшлі дрон з прыладамі для запуску. На мужчыну завялі адміністратыўную справу за парушэнне памежнага рэжыму. Затрыманаму ставяць у віну перамяшчэнне тавараў праз мяжу ЕС па-за вызначанымі законам месцамі і ў непрызначаны час. Санкцыя артыкулу прадугледжвае канфіскацыю тавараў і аўта. За незаконнае захоўванне і выкарыстанне дрону ў адміністратыўным кодексе пазначаны штраф да 50 базавых велічыняў або 2000 рублёў. 1 красавіка ў Беларусі пачаў дзеяць указ аб забароне ўвозу, захоўвання, эксплуатацыі і вытворчасці дронаў без адпаведнага дазволу. Следчы камітэт завёў крымінальную справу на ўсіх удзельнікаў выбараў у каардынацыйную раду. Ім ставяць у віну 4 крымінальныя артыкулы. Гэта змова з мэтаю захопу ўлады, заклік да захадаў абмежавальнага характару, стварэнне экстрэмісцкага фармавання і садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Кандыдатам пагражаюць канфіскацыі жытла. Цяпер адбываюцца ператрусы і накладаюць арышт на маёмасць фігурантаў крымінальнай справы, адзначылі ў следчым камітэце. Выбарчыя спісы прызналі экстрэмісцкімі арганізацыямі, а саму каардынацыйную раду злачыннай групай. Платформа «Беларусь ID» – такая праграма з'явілася для галасавання на выбарах у каардынацыйную раду. Яе распрацавала каманда Паўла Лібера. Пакуль дадатак дасяжны толькі беларусам замежжа.
Праграмісты называюць платформу ID бяспечным рашэннем для верыфікацыі чалавека і галасавання онлайн. Інструкцыю выкарыстання можна пабачыць унутры праграмы. Аддаць свой голас на выбарах у каардынацыйную раду можна з пашпартам грамадзяніна Беларусі, незалежна ад тэрміну дзеяння. Для тых, хто жыве ў Беларусі, распрацоўнікі абяцаюць апублікаваць уэб-версію праграмы бліжэй да асноўнага дня галасавання 25 траўня. Ваш голос, ваш унёсак у дэмакратыю. З 25 по 27 мая выбары ў каардынацыйную раду Беларусі. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з намі.